Студэнцкае этнаграфічнае таварыства ладзіць экспедыцыю на Краснапольшчыну. Напрыканцы ліпеня аматары краязнаўства адправяцца на ўсход нашай вобласці, каб цягам 2 тыдняў вандраваць па вёсках і зносіцца з іх сталымі жыхарамі. Удзельнікі таварыства лічаць, што Краснапольскі раён надзвычай цікавы для этнографаў. Цікава ён тым, што там добра захавалася, нягледзячы ні на што, рэгіянальная адметнасць. Гэта датычыцца і абрадаў, і спеўнай музычнай традыцыі, і розных відаў рамесніцтва. І там цікавы тэкстыль, мала даследаваны строй. І вось усё гэта цікава, таму што мала вядома. Штогод студэнцкае этнаграфічнае таварыства выбірае новы беларускі раён для экспедыцыі. Краснапольшчына адметна яшчэ і тым, што нават у 21 стагоддзі гэтыя мясціны і мясцовыя жыхары не страцілі сваёй культурнай адметнасці. Добрыя музычна-спеўныя традыцыі, рамёствы, тэкстыль і вышыўкі, кераміка і драўляныя бытавыя прылады яшчэ захаваліся ў сялянскіх хатах. Этнографы маюць намер усе расповеды, песні і танцы фіксаваць на відэа і фота, каб захаваць багатую спадчыну краснапольскага района. Прыём заявак на ўдзел у этнаграфічнай экспедыцыі гэтым часам вядзецца. Старт вандроўкі 29 ліпеня. Для чаго это ўсё патрэбна? Каб мы не забывалі сваю спадчыну, адчувалі сябе часткай нашай традыцыі, часткай Беларусі, часткай канкрэтна малой радзімы.